Шаноўныя сябры, сёння я хачу павіншаваць вас словамі Езуса Хрыста, якія ён прамовіў Аліцыі Лянчэўскай 25 снежня 1987 года. Я прыйшоў у гэты свет, каб мы сустракаліся і жылі разам у любові Айца. Прыходзьце да мяне ўсе. Паглядзі, мае далоні поўныя любові, якую нараджае маё сэрца. Глядзі, як шмат я магу яе даць усім. Я магу запаліць вашыя сэрцы, каб у іх нарадзілася чыстая любоў, збаўленчая і выратавальная. І я хачу запаліць яе яшчэ большым полымем, яшчэ большай моцай. Прыйдзіце да мяне ўсе і бярыце. Нясіце светач любові ў цемру свету, дзе пануюць дэманы зла. Няхай вашыя сэрцы ззяюць, няхай яны выпраменьваюць маё святло. Глядзі ў маё сэрца і чэрпай з яго моц і надзею. Я блізка. Я стаю на парозе і чакаю знака ад Айца, каб узяць гэты свет і перамяніць. Прыйдзіце да мяне ўсе, прывядзіце слабых, прынясіце бяссільных. Я чакаю вас з любоўю жаніха і з тугой Айца. Прыйдзіце, таму што час скончыўся і надышла гадзіна гэтага свету. Усё гатова ў чаканні знака Айца. Узглянь, усё неба чакае. Незлічоныя сонмы чыстых духаў гатовыя ратаваць маіх дзяцей з багны смерці. Спявайце прывітальнае хасанна, узносьце свае сэрцы і вочы, каб не прапусціць моманту, які вам дадзены з міласэрнасці Айца. Няхай ваша любоў і ваш смутак яднаюцца з маёй любоўю і маім смуткам. Няхай не будзе ўжо раздзяленняў, падзелу, тугі і слёз. Няхай ужо не будзе. Бо вось іду з'яднацца з вамі назаўжды, на вечныя часы у любові і супакоі. Благаслаўляю вас, дзеці мае. Я жадаю вас, каб ужо навекі з'ядналіся ў маім Айцы і Айцы вашым. Калі Аліцыя спытала Езуса, каму перадаць гэтыя словы, Езус адказаў: «Маім дзецям, якія мяне любяць і хочуць майго валадарства на зямлі». Шаноўныя браты і сёстры ў Езусе Хрысце, запальвайце вашыя сэрцы любоўю Езуса і нясіце яе кожнага дня разам са сваімі абавязкамі і клопатамі. Перамяняйце гэты свет моцай і любоўю Бога. Будзьце адважнымі і чыстымі. Хрыстос нарадзіўся. Славім Яго! Са святам Божага нараджэння!